праваабарончая дзейнасць фактычна гэта дзейнасць найбольш адкрытая, я думаю, што пасля журналісцкай. То есть фактычна адразу бачна вынік працы праваабаронцаў. Хаця некаторыя могуць запярэчыць, не бачна гэтай працы, насамрэч бачна. Першае, это люди, которым дапамагаюць, потым інфармацыйная кампанія, которая постоянно не может быть, немагчыма займацца правамі чалавека і не адразу, скажем так, адразу інфармаваць про это грамадства праз сродкі масавай інфармацыі. Таму фактычна на сённяшні дзень праваабаронцы на Беларусі, дарэчы, гэта можа быць адразу думка, можа быць гэта яшчэ і паказчык таго, наколькі яны сталі у нас сур'ёзна ўспрымацца уладай, таму што гэтых 20 год, 17 год дарам не прайшло. Менавіта напрацавана і ўжо існуе, жыве цэлае пакаленне, для которых правы чалавека гэта не пусты гук, а людзі, которые гэтым займаюцца, сапраўды выклікаюць павагу. Таму, натуральна, ўлада баіцца менавіта такое падыходу. Я б сказаў, прафесійнага падыходу. Фактычна это адразу становіцца вядома не толькі беларускай грамадскасці, але еўрапейскай, сусветнай. А цёмныя дзялішкі і мутныя дзялішкі трэба рабіць у мутнай вадзічкі. Так вот, праваабаронцы не даюць гэтай магчымасці. Таму, па-мойму, на іх зараз такі і націск, і удар, можна так сказаць.